На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і заўважных падзей. Вітаю вас! Сёння 21 студзеня. Адмыслова для вас мы распавядзем пра тое, што ні ў якім разе нельга абмінуць. Трапім у вялікі тэатр Расіі на Рамео Джульетту, не пакідаючы беларускай сталіцы. Накіруемся ў Кітай, у казачнае каралеўства. Раскрыем сакрэты поспеху юнай балерыны Веры Шпаковскай. І гэта далёка не ўсё, што чакае вас у сённяшнім выпуску. Заўтра ўвечары на сцэне музычнага тэатра Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў прадставіць мюзікл «Дуброўскі» паводле аповесці Аляксандра Сергеевіча Пушкіна. Знаёмыя з маленства героі паўстануць у нязвыклым святле. Дзе і калі вы сустракалі Траякурова, што спявае арыю, альбо прыгоннага каваля Архіпа, які пляце галоўную інтрыгу сюжэта. Ці фінал, што пакідае больш пытанняў, чым тое мог зрабіць сам класік. Так што раім правесці вечар панядзелка ў такіх нечаканых абставінах. У галерэі «Ракурс» Нацыянальнай бібліятэкі доўжыцца персанальная выстава Валерыя Славука «Графіка». Беларускі дзюрар, мастак-віртуоз і непераўзыдзены фантазёр Валерый Славук запрашае паглыбіцца ва ўласны дзіўны свет, населены сотнямі фантастычных персанажаў. Валерый працуе пераважна ў кніжнай графіцы. Яго выстава фантастычная, загадкавая, шматзначная і разам з тым поўная тонкай іроніі. Яна патрабуе ад гледачоў уважлівасці і ўдумлівасці. Кожны аркуш – гэта сапраўдны літаратурны твор з незвычайнымі аўтарскімі знаходкамі, а персанажы і іх навакольны свет складаюць адзінае цэлае. Убачыць экспазіцыю можна да 15 лютага. Народны тэатр «Рэха» заўтра ўвечары на сцэне Палаца культуры прафсаюзаў прапануе сталічным тэатралам спектакль «Жарт» Чахарда Чаханте. У аснову пастаноўкі пакладзены апавяданні юнага Чэхава, падпісаныя псеўданімам Антоша Чаханте. Жонкі артыстаў і юбілей. Вас чакае невычэрпная крыніца чэхаўскай дасціпнасці, жыццёвай назіральнасці, яскравых камічных характараў. У гэтай гісторыях ад смеха да спачування адзін крок. Падаецца, што іх герояў стварыла не ўяўленне пісьменніка, а само жыццё. З нагодай 85-й гадавіны з дня нараджэння Андрэя Таркоўскага Музей гісторыі беларускага кіно прапануе персанальную рэтраспектыву кінарэжысёра. Яна распачалася яшчэ на мінулым тыдні і будзе доўжыцца да пачатку лютага. За гэты час увазе кінаманаў прапаноўваецца 7 работ майстра ад Іванова дзяцінства да ахвярапрынашэння. Не прапусціце магчымасць убачыць фільмы-прызёры шматлікіх фестываляў з удзелам лепшых акцёраў савецкага кінематографа. Брадвейскае шоу «Ілюзіяністы» аб'ехала больш за 200 гарадоў у 25 краінах. І вось на пачатку лютага ўпершыню можна будзе ўбачыць магію сусветнага ўзроўня і ў нашай сталіцы. Абяцаецца ашаламляльнае відовішча, якім захапляецца аўдыторыя ўсіх узростаў. Магутная камбінацыя самых адважных і незвычайных трукаў, дасканалая магія ў неверагодных прапорцыях, мноства высокатэхналагічных і небяспечных нумароў. Тэатр аднаго акцёра «Зніч» запрашае заўтра ўвечары на моноспектакль паводле паэзіі Яўгеніі Янішчыц. Паэзія стала для аўтара жыццём, сфарміравала як асобу. Вобразы яе вершу не адпускаюць чалавека, саграваюць сваім святлом. У кожным творы закладзеная душа, не пазначаная ў дакладным часе ці месцы, шчыра адкрытая чалавеку. У інсцэніроўку ў выкананні заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь Ларысы Горцавай пакладзены вершы розных перыядаў творчасці паэткі. На чарзе па традыцыі цікавай паведамленні замежжа. Сапраўднае лядовае каралеўства узвялі кітайскія скульптары ў Харбіне. Тут праходзіць традыцыйны фестываль лёду і снегу. Паглядзець на зімовую казку прыязджаюць турысты з усяго свету. Накіруемся туды і мы. Храм неба у Пекине альбо Красная плошча Москвы. На Харбінскім фестывалі можна ўбачыць маштабныя скульптуры, якія нагадваюць знакавыя будынкі і месцы. Яны размешчаны на плошчы ў 80 гектараў. Працаваць над ледзяным горадам сталі яшчэ ў пачатку снежня. Вялікія кавалкі лёду для стварэння скульптур прывезлі з ракі Сунгары. Дарэчы, памеры скульптур адметная рыса фестывалю.
Асаблівасць ледзяной скульптуры ў Харбіне – гэта вялікі памер. Японія таксама праводзіць фестываль лёду ў Сапара, Канада ў Квебеку, ёсць такі ў Фінляндыі. Аднак лядовы фестываль у Харбіне самы маштаб. Ён мабілізаваў рэсурсы ўсяго горада і ўсёй правінцыі дзеля стварэння гэтага цуду свету. Дарэчы, міжнародны фестываль снегу і лёду праходзіць у Харбіне з 1983 года. Тэатральны праект 3Т-фармат прадстаўляе заўтра вечарам знакамітую брадвейскую камедыю паводле п'есы Бернарда Слейда «На тым жа месцы ў будучым годзе». Гэта чацвёртая сумесная работа вядучых артыстаў тэатра, студыі кінаакцёра і рэжысёра Тацяны Траяновіч. Бліскучы гумар драматурга выклікае ў глядзельнай зале апладысменты і смех. Але ў фінале знойдзецца падстава для слёз. Унікальнасць гэтай любоўнай гісторыі ў спалучэнні лёгкай анекдатычнасці і незвычайнай глыбіні. Так што цяпер вы ведаеце, дзе бавіць вечар панядзелка. 23 студзеня аматары і знаўцы гітарнай музыкі маюць магчымасць схадзіць на канцэрт под гітары. Вам будуць прадстаўлены творы, якія даўно з'яўляюцца хітамі. У канцэрце бяруць удзел Андрэй Вайцяхоўскі і дуэт «Алегрыяс». Гэта фламенка, джаз, класіка. Гучанне пальцавай ігры і медыятара сольюцца ў суцэльную дынамічную плынь. Апроч таго, вы зможаце пачуць аўтарскія творы гітарыстаў. А цяпер у падтрымку тэмы распавядзем, што яшчэ цікавага адбываецца гэтымі днямі ў свеце шоу-індустрыі. Хутчэй за ўсё, гурт Maroon 5 знаходзіцца ў пошуку свайго ідэальнага рэжысёра. Як інакш растлумачыць той факт, што музыканты запісалі новы кліп на мабільны тэлефон пры дапамозе дадатку Snapchat. Песня «Пачакай» уваходзіць у іх апошні альбом «Чырвоны блюз». У роліку Адам Левін дэманструе максімальную ступень самалюбавання і мяняе знешнасць рознымі фільтрамі. Намаляваныя вушкі каалы, сардэчкі, прыстаўныя акуляры – усё ў лепшых традыцыях зоркі Інстаграма. Усё гэта стала важнай часткай нашай культуры і штодзённага жыцця. І нам падалася забаўнай ідэя зрабіць іх з дапамогай відэа, распавёў Левін у інтэрв'ю. Каралева бурлеска Дита фон Тис у канцы 2017 года вырашыла развівацца не толькі як танцорка і дызайнер, але і як спявачка. У лістападзе яна выпусціла дэбютны трэк «Рандеву», а зараз прадставіла новую кампазіцыю пад назвай «Драпежная птушка». Словы і музыку напісаў Себастьян Телье. Спявачка пракаментавала, што збіраецца разам з ім выдаць цэлы альбом, а далей больш. Песнямі я хачу зняць частку макіяжу, паказаць сябе уразлівай у адрозненне ад маіх шоу, дзе кіруюць упэўненасць і гламур. Пласціна так і будзе называцца «Дита фон Тис» і змесціць сабе 10 трэкаў на стыку электронікі і псіхадэлічнай поп-музыкі. Бэк прадставіў кліп на песню «Выправі мяне» з альбома «Колер». Здымкі прайшлі ў японскім горадзе Ямагата, а галоўныя ролі сыгралі маленькая зорка інтэрнэта Мамы і яе пудзелі Рыку, Гаку і Куву. На відэа дзяўчына апранае сваіх сабак у традыцыйныя касцюмы, чытае з імі кніжкі і есць велізарны святочны торт. У анатацыі музыкант падзякаваў сваім акцёрам і прапанаваў гледачам ахвяраваць грошы дабрачыннай арганізацыі, якая клапоціцца пра бяздомных жывёл і дапамагае ім здабыць новую сям'ю. Рэжысёрам роліка стаў Брук Ліндер, які ўжо працаваў з Бэкам над лірык-відэа «Дарагое жыццё». Брук адзначыў, што ім вельмі пашанцавала пагрузіцца ў свет мамы на 2 лістападаўскіх дні. Яе дом – сапраўдны рай на зямлі. У гонар 950-годдзя з дня першага летапіснага ўспаміну нашай сталіцы адбылося адкрыццё новай экспазіцыі музея гісторыі горада «Мінская конка». Яна месціцца ў гістарычным цэнтры верхнім горадзе на тэрыторыі былога манастыра бернардынцаў у памятніку архітэктуры пачатку 20-го стагоддзя. Складаецца з некалькіх раздзелаў, якія распавядаюць пра жыццё Мінска з 1890 па 1920 гады. Адчуванне паглыблення ў губернскае мінулае горада дапоўніць электронная гульня «Квест»,
маршруты мінскай конкі. Унікальны праект «Беларусь дыялог класіка» з 5 канцэртаў лекцый, задуманы вядомым музыкам і дырыжорам Мурадам Ісуілам, прадстаўляе багатую музычную спадчыну беларускіх кампазітараў розных эпох. 25 студзеня ў увазе сапраўдных знаўцаў прапануецца камерны вечар пад назвай «Беларускі ўсход». Вам цяжка ўявіць, якім чынам мудрагелістая экзотыка ўсходніх матываў адлюстроўваецца на славянскім музычным палатне? Абавязкова схадзіце на гэты канцэрт у палац Румянцавых і Паскевічаў. Балетная трупа вялікага тэатра ўжо 7 гадоў запар выязджае на гастролі ў Германію і Аўстрыю. У сёлетнім тэатральным сезоне публіцы будуць паказаныя спектаклі «Лебядзінае возера» і «Шчаўкунок». Дарэчы, 28 студзеня на адной з буйнейшых пляцовак Літвы беларускі балет прадставіць нацыянальны праект «Вітаўт» на музыку заслужанага дзеяча мастацтваў Рэспублікі Беларусь Вячаслава Кузнецова. 9гадовая беларуская балерына Вера Шпаковская стала адным з пераможцаў 3-го сезона тэлеконкурсу «Сіняя птушка». Мы сустрэліся з юным дараваннем, павіншавалі з чарговай перамогай, спыталіся, наколькі складана дамагацца поспеху ў такім узросце і хто падтрымлівае на гэтым досыць цяжкім шляху. Вера, здравствуй! Поздравляем тебя с очередной победой, на этот раз в конкурсе юных талантов «Синяя птица» на телеканале «Россия». Несмотря на возраст, ты уже титулованная балерина. В этот раз не сомневалась, что победишь? Нет, я всегда танцую в свое удовольствие. Даже если я не получу гран-при, но надо за всех радоваться. Ничего страшного, если ты не выиграешь. Кажется, ты выступаешь так уверенно. Неужели ни капельки не страшно? Я чуть-чуть волнуюсь. Папа говорит, и мама, если ты чуть-чуть волнуешься, это нормально. А если там уж прям сильно, то не надо волноваться. У тебя все дрожит, то может получиться и хуже. Меня сцена спасает. Я чуть-чуть волнуюсь за кулисами. Когда ты выходишь на сцену, ты расслабляешься. Это уже как дома. А что ты говоришь себе перед выходом на сцену? Я просто выдыхаю вот перед самым выходом, и все. А в руках у тебя мышки. Это твой талисман? Они тебе как-то помогают? Да, они мне помогают. Я с ними все время хожу. Ты еще школьница, серьезно занимаешься балетом, и подобные конкурсы, естественно, требуют серьезной подготовки. Взрослые поддерживают тебя или же советуют не торопиться? Все родные меня поддерживают, на телевизоре смотрят, болеют, так даже приятно становится. А с каким номером ты выступала в конкурсе и почему выбрала его? Когда я первый раз приехала в Москву, я повезла Эсмеральду. Мы специально приехали в Москву на 1-2 дня, чтобы выбрать номер. Мы сначала думали, что это будет «Цыганка», мой тоже номер, очень хороший. Его мне поставила моя учитель Марина Валерьевна Вежновец. Но это не телевизионно, а вот если «Эсмеральда» и в красной пачке, в красной розе, быстрая музыка. А во второй раз там надо было ставить номер. Поставил Геннадий Петрович. Куколка, которая превращается в девочку, оживает, а потом опять в куколку. Уже в финале я должна была летать в стеклянном шаре. Не получилось сделать, и я кружилась. Знаю, что тебя пригласил в Академию русского балета сам Николай Цискоридзе. Хотелось бы учиться у такого мастера? Хотелось, но это же все-таки в Санкт-Петербурге. У нас в балетной школе повыше уровень. И все-таки, Вера, что тебе говорил Николай Цискоридзе? Он меня хвалил, что это даже в выпускных классах не делают, то, что я делала, хвалил меня. Вера, мне кажется, что ты уже готова выступить в очередном конкурсе. Что это будет? Да, мы поедем в Юс Америка Гран-при. Я уже еду второй раз. Сначала я приехала, я была самая маленькая в этом конкурсе. Я приехала, попала в 12 лучших. Потом я опять же в Париж приехала и попала в 3. Потом мы полетели в Америку. Я там попала в 12 лучших. Потом опять был конкурс в Париже. Я заняла 1 место в классике. И вот сейчас мы поедем в Нью-Йорк в апреле. Спасибо, Вера, и новых тебе побед. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. До сустрэчы!